Прывітанне! У сённяшняй вандроўцы я запрашаю цябе паблукаць па беларускім полі. Калі пашанцуе, мы пазнаёмімся з адным з самых вядомых яго жыхароў – зайцам русаком. Ведаеш, чаму яго назвалі менавіта так – русак? Справа ў яго афарбоўцы. Яна ў зайца русая. Вось і пачалі яго так называць. Заяц-русак. Заўважыць яго будзе нялёгка. Але, здаецца, я бачу аднаго. Вось, глядзі, схаваўся пад кустом. Футра ў зайца светла-карычневае, што вельмі моцна дапамагае яму хавацца ў пажоўклай траве. Заяц-русак актыўны пераважна ў начны час. Корміцца злакамі і бабовымі, травяністымі раслінамі. Узімку – карой, маладымі парасткамі вярбы, асіны, груш і яблынь. Дарэчы, а ці ведаў ты, што ў зайца-русака ёсць браток – заяц-бяляк. Яго назвалі так за светлы колер футра. Дзякуючы яму, узімку заяц становіцца амаль незаўважным на снезе і вельмі лёгка можа хавацца ад драпежнікаў. Дарэчы, сярод нас, курапатак, таксама ёсць тыя, хто мае белую афарбоўку, каб прасцей было хавацца сярод бялюткага снегу. Ой, а гэта хто? Палявая мыш. У яе рыжавата-шэрае футра і цёмная палоска на спінцы. Напэўна, дзесьці непадалёк знаходзіцца яе хатка – норка. У палявой мышы ёсць і другая назва – жытнік. Бо вельмі яна любіць шкодзіць розным сельскагаспадарчым культурам, паядаючы жыта, насенне і зялёныя часткі раслін. У наступнай серыі мы наведаем яшчэ адно вельмі прыгожае месца і пазнаёмімся з сапраўдным беларускім волатам. Да сустрэчы!